Номер 65. Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Як новонародженные дети, жадаете сапраўднага духовнага молока, как дзякуючы яму вы ўзраслі да збаўлення. Аллилуйя. Вітаю вас, дорогие браты и сестры, на этой Евхаристии у октаве Великодня, у неделю Божьей милосердности. Пан Єсус сьогодні приходить до учнів, які сидять у боязі, у страху, у, може, певним недовіру до того, що відбувається, до того, що почули. Czasami my tak samo переживаем jakiś strach, jakąś bojaźń w naszym życiu. Jezus приходит и показывая свои раны, показывая свои руки, свой Бог, и запрошая нас показывать же эту свою любовь не якусь сентиментальную, а любовь, якая очищена через огонь терпения, через крыш, показывая, что Он с нами. Это в этой встрече нас, Его учнів, с нашим зверхних повсталим Паном переменяется наше життя. А яка Евхаристія станеться так само тим моментом нашої особистої зустрічі з воскреслим Єсусом. Сьогодні цей день так само особливий для нас, як христосовців, бо в неділю Божої милосердності в Познані тепер так само розпочинається свята імша, подчас якої 6 христосовців, молодих, моїх собратів,
składzie wieczne monaskie obiecania, przywołujące Bogu czystość, boskość i ubóstwo i posłuchmianość. 5 kleryków i 1 brat zakonny. Wśród ich jest te, których tak samo my wiemy, bo przyjeżdżają nas na praktyki. To i kleryk Karol, jaki w minionym godzie u nas był raniej, kleryk Roman, kleryk Maksymilian, no i inne braty modlić się za ich, tak samo zapraszają do tej modlitwy. No nasz kleryk z naszej parafii, kleryk Aleksander w Średniopicku, otrzymuje sutannu, a brat Abluczyna. Tak mój ksiądz Olek, z jego mamą i siostrą, tak samo pojechali tudy na tę uroczystość, a my tak samo godni jako naszej serdecznej modlitwy. Na początku tej świętej mszy wczoraj Pana Boga piera prosił za все nasze racji i pragnienia. Spowiadają się Bogu Всемогутному i wam, braty i siostry, что zgrzeszył ja wielmi, duмкою, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wielmi wielka wina, Тому прошу, Najświętейшую, zawsiody Pannu Maryju, усіх aniołów i świętych, i was, braty i siostry, pomolиться za mnie, do Pana Boga naszego. Niechaj zmiłujется над нами Богу Всемогутny, i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Świętuję mszę, ofiaruję intencji Antona Łukowskiego, naszego rektora. Сегодня в день swojego narodzenia dziękuję Panu Bogu za 23 lata swojego życia, za dar życia, wiery w świętej łaski, do swoich батькów, mamy i tatów, do swojego brata. I to wszystko, że Bóg w swojej miłosierności uczynił
і чинить у його житті просячи Боже дальніше благословення і потрібні дари Духа Святого для його. Він тишині представив Пану Богу свої танці. Боже безконца милосердный, Ты про штогодовое святкование Великой Ночи оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе повелить у нас свою ласку, как мы глибей спастили велич хросту, яким были охрещені, могутність духа, яким были одроджені, і коштовність крові, якої были откуплені. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владаричи єдності Духа Святого, Бог разуще веки вечные. Читание книги Дел апостолов. И все те, кто поверил, были едины сердцем и душою, и никто не называл уласно ничего знайомості своєї, яка належала йому, але все у них було спольне. Апостоли з великою емоцією давали свідчення про воскресіння Пана Єсуса, і всі вони мали велику ласку. Не було серед їх нікого, хто б терпів нестачу, бо всі, хто володав землею або домами, продавали їх і приносили гроші від продажу, і клали до ног апостолів, і роздавалося кожному по волі потреби його. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Читання перше послання святого апостола Яна. Умилованные, кожный, кто верит, что Иисус есть Мессия, от Бога народжений, и кожный, кто любит того, кто народил, любите народженого от Его.
По тем познаем, что мы любим детей Божьих, коли любим Бога и заховываем заповеди Его. Бо любовь до Бога есть у тым, как мы заховывали Ягоные заповеди, а заповеди Его не являются тяжкими. Бо все, что народжено от Бога, перемагає свет, и этой перемогой, якая перемогла свет, есть наша вера. Кто ж перемагає свет, коли не той, кто верит, что Иисус есть Сыном Божьим. Иисус Христос пришел праз воду и кровь, и праз Духа, и не только праз воду, але праз воду и кровь. И Дух свідчить про Его, бо Дух — это правда, это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Супакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны бліжня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго рану ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой. І не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус скажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэта ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючы вы мелі жыццё ў імя ягонае. Гэта слова Пана. Пастырскае пасланне канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі на дзень святасці жыцця. Прыхільства выслухаем гэтае пасланне нашых пастыраў. Глыбока паважаныя браты ў святарстве, кансакраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысце пану, сёстры і браты. Сёлетні дзень святасці жыцця, які звычайна адзначаецца ва ўрачыстасць звеставання Пана,
папярэджаны нядзеляй Божай міласэрнасці. Мы запрошаныя разам з апосталам Тамашам, каб дакрануцца да ўваскрослага цела Езуса Хрыста. Сёння разам з Тамашам стаім у вячэрніку, бо, магчыма, нас таксама турбуюць падобныя думкі і сумненні. А што, калі гэта няправда, што ён уваскрос? А што, калі апавяданні пра жывога Езуса з'яўляюцца толькі звычайным суцяшэннем? Усяго гэтага мы баімся, таму ўваходзім у вячэрнік, маючы надзею, што ў ім адбудзецца нешта важнае, нешта, што назаўсёды пераменіць нашае жыццё. Захвочаныя тэкстам Евангелія паводле святога Яна займаем месца сярод апосталаў, спадзяючыся, што Езус не пакіне нас з нашымі сумнівамі. Менавіта таму Езус прыходзіць, бо нас не было сярод тых, хто бачыў пустую магілу, не было нас сярод тых, хто бачыў яго жывога. Толькі гэтая сустрэча, нягледзячы на замкнёныя дзверы, дазваляе нам паверыць і паўтарыць за Тамашам «Пан мой і Бог мой». Без боязі можам даверыцца Божай міласэрнасці, шэптам паўтараючы словы «Езу, давяраю табе». Нядзеля Божай міласэрнасці, якая сёння адзначаецца ва ўсім касцёле, была ўстаноўлена святым Янам Паўлам II у 2000 годзе. Гэтага хацеў пан Езус, калі аб'яўляўся святой сястры Фаўстыне ў Плоцку у 1931 годзе. Уваскрослы Езус скажа святой Фаўстыне: «Няхай слабая душа не баіцца наблізіцца да мяне. Грэшная, кажа Бог, нават калі мела болей грахоў, чым пяску на зямлі, усё гэта патоне ў адхлані маёй міласэрнасці». Фундаментальнай умовай адкрыцця на Бога з'яўляецца давер. Чым больш душа даверыцца, тым больш атрымае. Адсюль нараджаецца міласэрнасць адносна бліжніх праз учынак, слова і малітва. Абраз Езуса міласэрнага – гэта для нас знак. На ім уваскрослы Езус становіцца перад намі, як перад Тамашам у вячэрніку, адкрывае свой бок і кажа: «Нельга пайсці на смерць за кагосьці, каго не любім. Дакраніся маіх ранаў. Гэта плата за твоё збаўленне. Не будь няверуючым, але веруючым». Гэтае пасланне Божай міласэрнасці асаблівым чынам скіраванае да чалавека, абцяжаранага балесным вопытам граху. А сёння, калі нашы думкі скіраваны на заўтрашні дзень святасці жыцця, канцэнтруем нашу ўвагу асабліва на грахах, разуметых як адкідванне каштоўнасці жыцця ад яго пачатку да натуральнай смерці. Святы Ян Павел II у энцыкліцы «Евангелиум Вітэ» піша так: «Усе мы павінны несці нашаму бліжняму паслугу любові, баронячы яго жыццё і заўсёды падтрымліваючы яго, асабліва тады, калі яно слабое альбо знаходзіцца ў небяспецы. Мы павінны клапаціцца пра яго не толькі як асоба, а таксама як супольнасць, чынячы з абавязковай павагі да чалавечага жыцця падмурак для новага грамадства». Таму ўжо 23 раз ва ўсім свеце каталіцкі касцёл ва ўрачыстасць звеставання Пана азначае дзень святасці жыцця. Такім чынам нагадвае нам пра наш абавязак узнімаць ініцыятывы і клопат пра фундамент грамадства, якім з'яўляецца пашана да жыцця. Канечне, касцёл у сваім навучанні указвае на шматлікія формы клопату аб жыцці чалавека. Маюцца на ўвазе як словы, так і дзеянні. Кожны з нас захвочваецца да таго, каб радыкальна і адважна абвяшчаць праўду пра святасць жыцця, як падчас літургіі, таксама падчас катэхезы і асабістым дыялогу. Вельмі важна, каб у служэнні па абароне жыцця уключыць таксама сродкі масавай інфармацыі. Нельга забываць і пра тое, каб у малітве, як асабістай, так і супольнай, дзякаваць Богу за дар жыцця і прасіць аб сіле для яго захавання ўсімі грамадствамі. Касцёл захвочвае вернікаў і ўсіх людзей добрай волі таксама да іншых формаў дзейснай паставы адносна жыцця. Асаблівую увагу звяртае на адказнае бацькоўства. Рэалізацыяй гэтай адказнасці з'яўляецца прыстасаванне і распаўсюджванне натуральных метадаў зачацця. Такім чынам, служонкі вучацца адказнасці за кожны акт, які скіраваны на нараджэнне патомства. Іншай формай клопату пра жыццё з'яўляецца выхаванне дзяцей і моладзі. Тут маецца на ўвазе як і бацькоўскае выхаванне ў хаце, так і выхаваўчыя праграмы ў школах і іншых асяродках публічнай адукацыі. Асаблівай увагі заслугоўвае выхаванне
моладзі для пашаны чалавечага цела. Палітыка цяперашніх дзяржаў накіравана на спажывецтва і матэрыялізм. Прапагандаваная ідэалогія джендер, сексуальная адукацыя ў школах, разуметая як інструментальная падрыхтоўка да палавых актаў, распаўсюджванне антыканцэптыўных і раннеабартыўных сродкаў, альбо ўрэшце прапаганда абортаў як сродкаў да свабоды жанчыны, сталіся рэальнай небяспекай тут і цяпер. Усё гэта адбываецца вакол нас. Гэтая нездаровая прапаганда закранула таксама нашых дзяцей і нашу моладзь. Таму вельмі важна, каб выхаванне моладзі ў бацькоўскім доме, у школе, падчас катэхетычных заняткаў было скіравана на чыстасць, службу любові, бо яны з'яўляюцца падмуркам, на якім будуецца трывалае сужанства і сям'я. Розважаючы над ініцыятывамі каталіцкага касцёла ў службе абароны годнасці чалавечага жыцця, нельга не звярнуць увагу намаганняў розных прасямейных супольнасцяў і груп, што існуюць у нашай краіне. Іхняя малітва, дзейнасць па арганізацыі сімпозіумаў, канферэнцый, арганізаваных формаў навучання, пілігрымак, публікацый носяць велізарны ўклад у прапагаванне каштоўнасцяў чалавечага жыцця. Ёсць яшчэ адна ініцыятыва, якой сёння прысвячаем асаблівую ўвагу. Гэта духоўнае ўсынаўленне. Дзякуючы сістэматычнай малітве, шмат маці, якія маюць сумнівы адносна сэнсоўнасці нараджэння зачатага дзіцяці, прынялі рашэнне нарадзіць яго. Гэтая акцыя становіцца вельмі дзейсным спосабам дапамогі жыццю зачатых дзяцей, нараджэнне іх знаходзіцца ў сур'ёзнай небяспецы. Штогод ва ўрачыстасць звеставання Пана, а сёлета таксама і сёння ў нядзелю Божай міласэрнасці распачынаем публічнае прыняцце абавязку гэтай формы змагання за годнасць і святасць жыцця. Кожны раз яна трывае на працягу 9 месяцаў. Чым жа на самой справе з'яўляецца духоўнае ўсынаўленне? З'яўляецца абяцаннем, дадзеным Богу, зместам якога ёсць малітоўнае абавязацельства, прынятае канкрэтнай асобай у інтэнцыі ратавання жыцця дзіцяці, якому пагражае небяспека ва ўлонні маці, а імя якога вядомае толькі Богу. Істотай духоўнага ўсынаўлення з'яўляецца штодзённая малітва ў інтэнцыі дзіцяці і яго бацькоў, таксама адна з таемніцаў святога Ружанца. І добровольна прынятыя рэлігійныя практыкі, такія як святая камунія, пост, актыўная падтрымка самадабрачыннасці. Сёння напярэдадні Дня святасці жыцця захочваем да гэтай малітвы найперш святароў, кансакраваных асоб. Ваша пастава і прыклад з'яўляюцца указальнікам для вернікаў, якія шукаюць аўтарытэты на дарозе веры. Захочваем усіх веруючых і людзей добрай волі да великадушнага прыняцця духоўнага ўсынаўлення, як формы малітвы за жыццё дзіцяці, якое знаходзіцца ў небяспецы пад сэрцам маці. Трэба з усёй моцы чарговы раз паўтарыць, што чалавечае жыццё ад зачацця да яго натуральнага заканчэння мае годнасць, якая чыніць яго непарушным, сказаў святы отец Францішак 26 студзеня 2018 года да ўдзельнікаў пленарнай сесіі Кангрэгацыі веравучэння. Папа такім чынам нагадаў пра фундаментальнае заданне касцёла. Няхай гэты дзень будзе таксама нагодай, как узгадваючы таямніцу уцелаўлення Сына Божага, падзякаваць Пану Богу за дар уласнага жыцця, узнагароджваць за ўсе ўчынкі, скіраваныя супраць жыцця, таксама прасіць адпашання чалавечага жыцця ад зачацця і натуральнай смерці. На справу малітвы і рэлігійных практык, прынятых у абароне пашаны чалавечага жыцця, ад сэрца усім вам благаслаўляем. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Аминь. Подписались католицкие біскупи Беларуси. Веру у одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего вашного и небашного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного,
одиносудного Отцу, раз Богом все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселився от Духа Святого с Девы Марии и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Милосердному Богу молимся в інтенції Святого Костьола, Папи Францішка, біскупів, наших пасторів, оповіщали людям радісну правду о мертвих повстанні Христа. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за святаров, эксклавованных особ, Клерка Олександра, за всіх христосовців, які сьогодні складають Богу вічні монастирські обіцяння, как они свідчили об воскреслом Христе в своем житті. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за людей, які втратили надію, щоб у воскреслий Христос одарив їх особливой лаской. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за парафію у Лошиці, яка сьогодні відзначає своє парафіальне свято, неділю Божої милосердності. Хай Пан Бог благословляє всім вірникам і так само допомагає у будові Костьола. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся по інтенції Антона, у день його народження. Дякуючи Пану Богу за всі отримані ласки, просим дар моцної віри, дар мудрості, ще потрібні дари Духа Святого, дар здоров'я. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся у всіх наших особистих інтенціях, саме за нас, удільників этой святої мши, щоб ми у щоденному житті з віри черпали сили для життя у згоді і любові. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Боже милосердний, дякуємо Тобі за всі дари віри, добрині і прощень. Навчи нас годно їх використовувати. Праз Христа, Пана нашого. Номер 60. Hallelujah.
Молимся, браты и сестры, как мою и вашу вяру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милостивый Отче, прими дары Твоего народа, и учеников усіх, кто про звизнання веры и рост отрымал новое життя, досягнули вечного счастья, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, гору серця, подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, як калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён сапраўдна ягнёй начаў такі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разом з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа. Праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Вспоминаючи смерть из мертвых, повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и Тебе избавление. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой розчинений по всім світі. Удосконав його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, біскупами допоможними Юрієм Олександром і всіх духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійному воскрешенні, і про всіх, хто Твоя ласка дійшов з цього світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічні, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією
святым Юзефом и обранником, святыми апостолами, святой Фаустиной, святым Яном Павлом II, с нашими заступниками, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые спрадвеку подобавишь Тебе, как згибли мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос Христом и укрещил, Тебе Божойчо всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разущие веки вечные. Называемся Божьими детьми, и мы ими соправду з'являемся. Тому осмеливаемся казать. Збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам милосердності Твоєї, бо ми були завжди вольні від граху і заховані до чоловікого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийшла збавця нашого, Єсуса Христа. Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прощи мне зложай на грехи наши, на веру Кощего Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарыйте мне спокойную верность. И живешь, и владаришь на веки вечные. Спокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Баранок Божий, вождь той, кто дарил на себе грехи света, благословенные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Дай руку Твою и уклади у Бог мой, и не будь неверующим, а верующим. Аллилуйя.
Номер 66. Господи,
Просим Тебя, всемогутный Боже, учеников прийняти нами сакрамент пасхальний, завжди був дійсним у наших душах, праз Христа Пана нашого. Будь ласка. На початку казав, що Антон дякує своїм батькам за брата, забувши про сестричку. Пробачайте, там Анечка сховалася за мамою і не бачно. Напевно, так само за сестричку так само Пану Богу дякував, так? Добре. Щиро дякую всім дорогі за супольну молитву, завжди дякую тим, хто прибирає нашу каплицю, ставлення херування, дякую казану допомогу, дякую за дари, складені на будову нашого костюла, і тим, хто складає регулярну ту книгу парафіальну, і так само, хто складає дару на будови тих метрів стіни нашого костюла, вже має 41 метр, тому потихоньку ця справа так само йде. За це ахвяру щиро дякую. Завтра урочистость звіставання Пана, читає імша о годині 7 раниці, о 12 полудні і вечором о 19. Розпочинається час, коли можна вже буде записувати діток і молодь на літні канікули з Богом. Як завжди традиційно і виїзди, і так само канікули з Богом тут на місці, у Мінську. Вже є дати, місце визначені при виході з каплиці з правого боку. Є анкети, які можна взяти з собою. Звертаю увагу, що там поділ на узрост від 1 до 5 класу, від 6 до 8 і від 9 класу. Це клас, у який ваш син чи дочка вже пойде у наступному годі. Для цього може заповнити анкету і з анкетою прийти записати на виїзд на канікули з Богом. Видаємо кількість місць там обмежоване, тому запрошуємо до уділу. Так само ще одна справа. Зустріча молоді у гэтым годзе адбудзецца у Гродно, такая третья ўсебеларуская сустрэча моладзі, каталіцкай моладзі, адбудзецца ад 29 красавіка до 1 мая. Мы таксама з нашай моладзю прымем удзел у гэтай сустрэчы і прасіў бы, каб ужо у гэтым час, у гэтыя дні запісацца, найлепей было б так яшчэ да серады, каб мы ўжо вызначыліся з колькасцю асобаў, трэба падаць арганізатарам і вызначыць, який спосіб ми поїдемо, яким транспортом. Для тих, хто ще не має 16 років, треба обов'язково мати дозвол батьків. Анкета з дозволом лежить так само при виході з каплички. Можна взяти і заповнивши анкетку записатися на виїзд. Вчора і позавчора таємничку Ружанця, коли ласка, прошу прочитати, помолиться індивідуально. При виході вже на вулиці, там при столику, Катя буде сидіти, і там можна буде, і треба, прошу, записатися всі особи, як записалися. У нас є така книга духовного встановлення нашої парафії. Тут написано, що треба третю частку отрезать нам принести. Поскольку вы запишетесь, то не треба отрезать и приносить, вы просто уже молитву, эту картку можно закрывать для себе. Усім юбілятам, іменинникам надыходзіць шахатытня, складаем найлепшае пожаданне здоров'я, супакою у ваших серцях, у наших сім'ях, сама шматлікіх Божих ласкаў. Віншуем так само Антона нашага і усіх братоў праваслаўных, якія сёння святкуюць Пасху. Віншуем з найлепшымі пажаданнямі і прашу так само перадаць ад нас, святароў, нашай парафіі, усім вашым блізкім, хто сёння святкуе, так само шчырыя словы прывітання і радаснага Аллилуйя. Калі ласка, паўстанем і запрашаю асобы, якія хацелі далучыцца да малітвы духоўнага усынаўлення сябе вышці ўперад на абяцанне і благаслаўленне.